У чым сакрэт добрай песні? Як сярод разнастайнасці народных песень выбраць тую, якая раскрые ўсе таленты ўдзельнікаў ансамбля? І якую ролю ў фальклорным калектыве адыгрываюць танец і музычныя інструменты? Народны фальклорны ансамбль «Вербица» раскрывае сакрэты майстэрства. А Іван Іванович Крук зноў адкрые скарбонку гісторыі і раскажа нам пра тое, як жылі і ў што верылі нашыя продкі. А Сяргей Выскварка пакажа, як выглядалі і як упрыгожвалі сябе нашыя бабулі. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Вітаем усіх, хто любіць нашу беларускую народную песню. Умее чуць сэрцам і спявае ад душы. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» зноў на вашых тэлеэкранах. Мы запрашаем вас у спеўнае падарожжа па нашай краіне. Мяне зовут Ларыса Мятлеўская. Я Сергей Выскварка. І сёння мы спяваем у Мінску. Сустракайце! Народны фальклорны ансамбль «Вербица» Палаца культуры Мінскага аўтамабільнага завода. Добрый день сегодня вам, славным добрым спадарам. Мы до вас с собой принесли скарб великий, наши песни. Ну, а коли вы знайшли хвилинку, да и пришли для отпочинку, то просим вас не сумовать, а разом с нами танчить и спевать. Чаму менавіта «Вербица»? Вот як вы выбіралі гэту назву? Ну, нам гэта дасталося ў спадчыну, мы яе не выбіралі, але мы вельмі задаволеныя такой назвай, бо слова «вербица», напэўна, паходзіць ад слова «верба». Это первая расліна, якая раней вясной выпускае свае коцікі, прачынаецца ад зімовага сну і шырока выкарыстоўваецца ў хрысціянскай традыцыі перад Вялікаднём на пальмовую нядзелю, бо, як у нас кажуць, вербная нядзеля. Ну і верба – гэта сімвалічная назва, што гэта такое дрэва, куст, які гнецца, але цяжка зламіць. Мы таксама такія. Через речаньку, через болото, падай, рученько, моє золото.
Народны фальклорны ансамбль «Вербіца» быў створаны ў 1979 годзе пры механазборачнай вытворчасці мінскага аўтамабільнага завода. Першапачаткова ансамбль быў жаночы, але вельмі хутка далучыліся і хлопцы. За гады свайго існавання калектыў набыў выразны творчы партрэт. Аснову рэпертуара народнага калектыву складаюць духоўныя песні, беларускія народныя песні, апрацоўкі народных песень, абрадавыя і лірычныя песні розных рэгіёнаў Беларусі, а творчым крэда калектыву стала арыентацыя на захаванне першароднага гучання песень і стылю іх выканання, імкненне зберагчы народныя традыцыі, абрады, танцы і мову беларускага народа. А ці ёсць у вас у вашым калектыве кастынг? Вось прыйшла я і кажу: возьмеце, калі ласка, мяне, я таксама хочу паспяваць. А вы мне скажете: ну-ка, скажи до ре ми. А я ми. И все. Вы мне: не, ты нам не подыходишь. Вот и вердикт вынесла. Не, все-таки откажите, ці ёсць у вас жорсткі адбор, ці бярэце ўсіх подряд? Ну, як мы адбіраем, па-перш, кіраўнік. Ён праслухоўваць есть у чалавека голас. Вот я уже амаль чвэрць веку тут спяваю, танцую, мне спадабаецца, і я уже бачу, як што адбіраецца. Прыходзіць чалавек, голас есть, бяром. Но тут еще другі адбор. Праходзіць такі адбор, што як чалавек не гарманіруе з нашим калектывам, нема пазітыву, ён сам отваливается от нас. Мы его не просим, ну, выживается сам по себе, бо у нас все позитивное, мы веселые, дружные, смеемся, жартуем. То есть, як человек не з нашего асяроддзя, он просто покидает коллектив. А як голосу нема, але чоловік позитивний. А кіраўнік уже скажет: а да не иди, ты позитивный. Иди костюмером. Гляди з залы нас. Добре. А може есть такая песня, каб любили все удельники спевать разом? Вот, ці ёсць у вас такая? Ну, конечно, песня «А я чарнява, гарна кучерава», дзе дзяўчаты спяваюць, якія яны такія гарныя, якія яны добрыя, і выбіраюць сабе хлопцу.
у вашем репертуаре яких больше песен? Сумноватых, ці веселых? И про что любите больше за все спевать? Ну, нават у нашым калектыве ёсць шмат песен, і есть лірычныя нейкія вясёлыя, але ж тут яна пяецца, як душа лажыцца. І я так нават адкажу за ўсіх, што мы любім спяваць як і вясёлыя песні, так і меладычныя, нейкія лірычныя. Всё залежыць ад настрою і ад душы. А цяпер якую песню мы пачуем? А зараз песня у выкананні нашай салісткі, швец Жанны Парфіраўны, якая мае назву «Гай зеляненькі». Як на речку посігнала, спотикнулась, да й упала, зато мені мать как я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки быстро захворіла, тільки быстро заїбала, кучерава горовала. Гай, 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 золотенький, зато тебе полюбила, що ти молоденький, ой, чари досака, чорним брови козака, на то мати родила, там дівчина любила, а дівчина горілиця, да казака горниця, а казак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, мамко моя, я донька твоя, треба було мене вчить, як маленька була, от тепер я велика, мене треба чоловіка, ні старого, ні малого, середнього такого. Гай, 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 золотенький, зато тебе полюбила, що ти молоденький, ой, шари досака, чорні брови козака, на то мати родила, как дівчина любила, а дівчина горниця, да казака горниця, а казак як орел, як побачив, так і вмер. Калі ж я вам докучила, так отдайте за кушера, калі ж я вам допекла, так отдайте за Петра, об горелки не пил, табаку не нюхал, чужих не любил, а ты меня слухал. Гай, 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 зелененький, зато тебе полюбила, що ти молоденький, ой, шари досака, чорні брови козака, на то мати родила, как дівчина любила, а дівчина горниця, да казака горниця, а казак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, чого ж мені списать, ой, чого ж не топнуть, неужели подо мною половиці лопнуть? І гулять буду, і співати буду, з молодим казаком танцювати буду. Гай, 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 золотенький, зато тебе полюбила, що ти молоденький, ой, шари досака, чорні брови козака, на то мати родила, как дівчина любила, а дівчина горниця, да казака горниця, а казак як орел, як побачив, так і вмер. Зато тебе полюбила, що ти молоденький, ой, чари досака, чорні брови козака, на то мати родила, как дівчина любила, а дівчина горниця, да казака горниця, а казак як орел, як побачив, так і вмер. Кто у вас робить вот эти танцевальные уставки у ваши нумары? Ну, вы ведаеце, стаўкі робім мы калектыўна. Нешта недзе падгледзелі, нехта уночы ўбачыў у сне, ці як, не ведаю. Ну, удзельнікі самі скажуць. А ці бывают спрэчкі, вот нехта не хоча так рабіць? Ой, наконт ці не спрэчак атрымоўваецца? гэта вообще трэба маўчаць, таму што як пачнецца спрэчка, дык бывае нема той рэпетыцыі пра то, як яны спрачаюцца, куды хто пойдзе. То нага туды не пашла, то рука там не там звярнулася. Это ж вообще пра гэта няма гаворкі. Але самае галоўнае ўсё ж такі нарэшце згода. Згода так, самае галоўнае. На то яны калектыў, на то гэта і аснова калектыву робіцца на згодзе. А хто ставіць вот гэту апошнюю кропку, што ўсё, вас-то больш не трэба сварыцца? Канешне, мастацкі кіраўнік, а на што ж ён тады нам патрэбны? Ну так. А вот скажите, есть у вас какая-нибудь такая песня, ну такая залихватская, такая, ну вот крыху гарэзлівая нават?
Ёсць, гэта песня под назвай «А ў нашай вёсцы», яна адметная тым, што трошкі нагадвае такія грузінскія матывы. Яна хуткая, але ў хлопцаў такая ёсць педаль, дзе яны цянуць, і можна падумаць, што песня прывезена з Грузіі аднекуль. Так цікаво вас слухаць і глядзець на ваше выкананне. А вот яшчэ цікавае пытанне. Хто у ваши удзельнікі по профессии? Чым у жыцці займаюцца? Ой, совершенно разные. У нас есть магистр математических наук. У нас есть девушка, которая представляет культуру в техническом университете. У нас есть кто работает в министерстве. Также у нас есть начальник туризма. Есть целый директор и замдиректор. Вот такие профессии в нашем коллективе встречаются. От цікаво, а свіней дык ніхто не гадуе. Ну, як бачыце, у нас інтарэсы і цікавасці самыя разнастайныя, і поэтому, каб добра спяваць, добра танчыць, людзі павінны добра падсілкавацца. Ну, а чым можна падсілкавацца? Калі сала не з'еў, дык адкуль тыя сілы будуць брацца? Ну і наступная песня так і называецца «Сала». Картопля в огороде, белорусское сало будет в моде. Сало ем на сале сплю. Ой, я так его люблю. А я только салом укрывался, ой, я к сыру матери купался. Ой, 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 ты до души припала. Ой, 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 ты наша родная сало. Ой, закуска смачная такая. Эй, наливай, душа спевает. Вековечный сало нам. Сало, сила, моц и дух достатку. Будет сало, будет все в порядку. Хай кабанчики растут. Ай, богатья нам дают. Победа и горы не пристала. Ай, живут все я дочь сала. Ой, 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 ты до души припала. Ой, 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 ты наша родная сала.
сейчас покажем людям? Покажем! Ну, докажем уж не. А у мяне еще ўзнікла такое пытанне. У вас столькі прыгажэнных дзяўчат, і пакуль што прагучала толькі адна салістка. Можа, ёсць нейкая канкурэнцыя? Я ведаю, што дзяўчаты заўжды кожнай хочацца быць найлепшай салісткай. Вот як вы з гэтым, так сказать, разбіраецеся? Ну, не хопіць, канешне, часу адной перадачы, каб змясціць усе нашыя песні, бо шмат песень, дзе дзяўчаты саліруюць, ёсць дзе асобныя салісткі, але зараз мы пакажам песню, якая называецца «Базар», дзе амаль што кожная дзяўчына выступае салісткай і праспявае пра тое прыпеўку, якая ёй найбольш падабаецца. А на базаре я была,
Як на сапраўдным базары побывали, просто разгар свята такое, правда? Ну то Прыгажэнне. я о батон придбала. А батон, погляди, якая світа, Ой, золотом шито. а? Ну, сапраўды, сапраўды. Так. Вось адчуваю, што ў вашым калектыве ёсць такі чалавек, які шмат ведае пра традыцыйную культуру. Канешне, ёсць, гэта наш кіраўнік. Гэта вельмі лагічна, правда ж? І ў нашай праграме ёсць чалавек, які вельмі шмат ведае пра нашу традыцыйную культуру. Ён можа расказаць амаль што ўсё пра жыццё на вёсцы, пра яе традыцыі і пра нашых продкаў. І завуць яго Іван Іванович Крук. З тых далёкіх часоў сталася так, што за мужчынам замацавалі правы бок, то есть станоўчы. Мужчынскае – это развіццё, это дынаміка, это тое, што і рвецца наперад. Жанчына – захавальніца, так сказаць, нашага ачага, захавальніца роду – это тое, што ахоўвае, перасцерагае. На самай справе нам трэба аб'ядноўваць гэтыя дзве пазіцыі, і я зараз хочу паказаць, як это зроблена і ў хрысціянскай, і ў нашай народнай культуры. І я зараз напишу некалькі святаў хрысціянскіх, якія ведае больш шырокае кола людзей. Паглядзіце, Раство Христова. Далей, 19.01 Водохреща. Водохреща. Далей, веснавое раўнадзенства, Пасха або Вялікдзень. Мы назвалі некалькі святаў, і кожнае з іх так або інакш звязана з жыццём Хрыста. Мужчынскія святы знаходзяцца з правага боку нашага кола. А цяпер тое, што намалявана на дошцы, давайте перанесем на нас, жывых людзей. Перад вами мужчына, на всякі выпадак, вот моя правая рука, і вось мой пінжак. Тады паглядзіце, што робяць мужчына са сваімі пінжакамі. Яны бяруць і зашпільваюць яго на правы бок. Давайте вернемся до нашага кола. 21.09. Дзень нараджэння Богородицы. 28.08. Дзень смерти Богородицы. Успенне, успленне. Ідзем далей. 14.10. Покровы Богородицы. Зноў-такі па гендернаму прынцыпу жанчына. І цяпер давайте паглядзім, шаноўныя гледачы, ад вас. З якога боку круга цяпер апынуліся гэтыя святы? Аказваецца, з левага. Шаноўныя жанчынкі, якія нас глядзяць, узгадайце, калі ласка, як зашпільваецца ваша і будзённае, і афіцыйнае дзелавое і святочнае адзенне. І вы ўбачыце, што яно абавязкова будзе зашпільвацца пад левую руку. Нашу вертыкальную кампазіцыю мы зараз паспрабуем пакласці вот так гарызантальна. І што атрымаецца з гэтага? Я дапамагу. Вот тут, дзе ляжыць фломастер мой, это уваход. Уваход у наш храм, у
у царкву або у касцёл. І тады все становіцца зразумела. Ты заходзіш у храм і левей, з левага боку, левая паўсфера космоса храма прысвечана жанчыне. Тут абразы Богородицы. Калі мы з вами пойдзем правей, тут будзе выява раскрыжаванага Хрыста. І цяпер заключаем. Калі мужчына і жанчына, то есть сямейная пара, прыходзяць на набажэнства, то вы памятаеце, жанчыны пойдуць левей гэтага, так сказать, осевой линии, мужчины правей. Я запросил себе на допомогу двух помощников, Ирину и Анатолия. Коли поглядеть на нашу схему и поглядеть на то, как повязаны пояс у Ирины, то мы повинны сказать, что пояс повязаны неправильно. Ирина, вы зразумели, як треба повязать? Коли ласочка, покажите, як правильно треба повязать пояс жанчине. Где он повинен быть? Под левой рукой. Анатоль, калі ласка, выправляйте ситуацию, каб потым з нас, так сказать, телеглядачи не смеялись. А теперь я попрошу своих помощников на некое, так сказать, мгновение выконать роль сватов на веселье. Два рушники на сваті і на сваточку утворили арку. Поглядите, як бы до хаты, подкова. И тады гэтыя рушники не просто знак, маркер сватов, а знак того, что гэтыя сваты абавязкова правядуць вяселле на самым высокім узроўні. І яны будуць для маладых з'яўляцца аберегам, падковай, якую тыя знойдуць на дарозе свайго жыцця. В контексте белорусского веселья есть еще один шиковный момент, где вот это правое и левое, як мужчинское, жаночее, переплетается просто фантастично цікаво. Молодые приехали с-под венца, переступили порог хаты, и батька повинен был перевязать руки молодых и повесить их за первый совместным семейным житті стол. Правая и левая рука, поглядите, одного и другого, той жениха и невесты, перевязываются, и мы с вами добро памятаем формулировку «крыш на крыш». Итак, поглядите, крыш уже утворений, а теперь я беру рушник, то есть я батька этих молодых, беру рушник и аккуратненько перевязываю руки. Раз, два. А теперь поглядите, что я зроблю. Так, и утворится еще один крыш. Во, и я возьму этих молодых и поведу до стола. Однако мне хотелось пожадать только одного. Нехай наши мужчины и нехай наши жанчыны идут по житті плечо в плечо. И только при гэтай умове у нас з вами буде світла перспектива, яка проявиться у наших дітях і у наших онуках.
Дякую вам за такую песню. До речі, у нашій програмі вона прогучала упершыню. І така тема у ёй цікавая. Хлопцы дзевак падзяваюць адзелкі хлопцаў, але ўсё равно адзін да другога заляцаюцца, правда ж? Ну, гэта такі гумар, і каб трошкі і нам было весялей, і гледачам весялей. Это такое спаборніцтва паміж хлопцамі і дзяўчатамі. Ну, а глядач, конечно, успрымае гэта з радасцю, гэта іх таксама падымае настрой. Ну, мы стараемся, як можам, калі вам спадабалася, мы вельмі радыя. Скажыце, калі ласка, яшчэ, вы часта робіце апрацоўкі песень, каб неяк у вашым ансамблі яны гучалі неяк па-свойму? Ну, сказаць, што часта гэта будзе неправда, ну, але робім і не апрацоўкі, а гарманізацыю песень. Напрыклад, вот наступная песня, якую выканаюць нашы дзяўчаты, лірычная, яна называецца «Ой, вярбіченька, белаліченька». Ну, пра такое няшчаснае дзявоцкае каханне. Ну, мы зрабілі гарманізацыю. Просто я знайшоў гэту песню ў зборніке, яна была напісана ў адным голасе, на аднагалосе. І я зрабіў гарманізацыю на 3 галасы. Паколькі хлопцы тут не ўдзельнічаюць, то дастаткова дзявочых 3 галасоў, каб яны выказалі сваю лірыку ў сваім выкананні. Сегодня у нас черговый способ завивания намітки. Сегодня не просто намітка, сегодня сярпанка. Яна з Лунінецкага района. Способ, так сказать, больше навздагад. Бо не захавалася конкретного варианта, як это завязывали. Ага, потрымайте вот так вот пригоженький чепчик, как завязать. Глядите, Лариска. Ну, я так думаю, что волосы как были прибранные, так? Не-не, яны трошки могут быть там видны. Видать, так? Потому что у нас будет пушинка, вот такая деталь, которая стварать будет форму головного убора. Я думаю, что это как раз про продукт тых самых соломяных головных уборов, которые так любят теперь носить наша самодеятельность. Вот это дзявочая частка головного убора, это называлась скіндачка. И хутчэй за ўсё гэты спосаб, гэта как раз такие водгукі
А менавіта... Маладухі. От маладухям насілі яшчэ і дзявочы галаўны ўбор, і ўжо частку жаночага. Тут павінен быць такі добры вузел. Каб, ну, яна трымала... Так, яно трымае ўжо крэпіць верх і низ. Теперь дайте, калі ласка, серканку. Так, калі ласка. Гэта вельмі цікавая рэч, такая саматканая, даўняя, домашняя, але яна вельмі празорая. Это просто як марля тканінка, бачыце, якая. А цяпер мы павінны стварыць сам галаўны ўбор. Зараз, хвіліночку. Тут трэба не памыліцца, каб удалося. Тут робім першы вузел. Ух ты, ух ты. А цяпер гэты доўгі канец будзе ствараць такую асаблівую форму галаўнога ўбора. Так, я патрымаю. Так, ціха-ціха, пад бараду. Ага. Вось цяпер тут, каб вушка было закрытае. Я сустракалася з гэтым галаўным уборам у вёсцы Цераблічы, што ў Столінскім раёне. Вот ён там крышачку іншы, таму што там другі каркас. Там каркас наконт такой кічкі і падобны каркас у Тураве, у Гарадоцкі, у Давыдгарадку такі падобны каркас. А тут гэты круглы каркас называецца Пушанка, а ў тым раёне ён называецца ўжо галава. Галава, так, Да. галовачка, І ён галава. нібыта стварае такі рог тура, як казалі на Турушчыне. Край у серпанкі амаль заўжды падчорнены сажай ад комінай, край чарнілі. І вось калі першы раз павінен быць палоска знізу чорная, то другі раз зверху. Вось, а цяпер ён павінен прасадзіцца сам пад сябе. Так, я вам скажу, даволі складана самому навіць такое. Мусіць, Трэба проста практыка. Ну, першы раз, канешне, на вяселлі завівала не сама дзяўчына і жанчына, а ўжо вот потым яна стварала гэты убор сама. Як прыгожа. І вось тут як два пашпарты, так? Вот скіндачка гэта з роду нявесты, а уже вот это вот серпанка з роду ўжо жаніха. Прозвішча дзявоцкае і прозвішча па мужу. Можна і так сказаць. Так. У вас такі цудоўны калектыў, а скажыце, ці маеце вы узнагароды? Вельмі шмат маем дыпломаў розных ступеней, лаўрэацкіх найменняў. Так, узнагарод вельмі много. Ну і розных такіх памятных сувеніраў, якія нам уручаюць за першае, другое, там, трэцяе месца. А якая самая такая, ну, узнагарода для вас дарагая? Самая дарагая ўзнагарода, то калі мы ўдзельнічалі ў конкурсе песні памяці Геннадія Івановича Читовича, які праходзіў у дзяржаўнай філармоніі. Нам было вельмі, па-першае, гэта так ганарова удзельнічаць у такім мерапрыемстве з калектывамі прафесійнымі. Мы вельмі даражым гэтым. А якая гэта была ўзнагарода? Это была хрустальная вялікая ваза. Але каштоўнасць сапраўды удзел у гэтым мерапрыемстве. Сапраўды. А скажыце, якія вот у вас планы на будучыню? Ансамбль сёння ёсць такое вялікае мора дасягненняў. А што будзе надалей? Ну, якія ў нас планы? Канешне ж, збірацца, рэпетыраваць, спяваць, танцаваць. Ну і самае галоўнае дзяліцца з тым, што мы робім з гледачамі, слухачамі. Полетел бы, да не мушу,
Вялікі вам дзякую за вашу творчасць, за вашу такую свежасць, такую прыгажосць. Вось такія статныя хлопцы, дзяўчаты, кожная проста прыгажуня. Ну і ваш рэпертуар сапраўды нейкі адметны. Нават вельмі вядомыя песні ў вашым выкананні гучаць па-асобнаму, неяк так, ну як ні ў кого не гучаць. Сапраўды. Яны сталі нейкімі такімі вашымі. Дзякуй вам за гэта ад нас, ну і, канешне ж, ад нашых тэлегледачоў. Дзякую вам. А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вами, але зусім хутка мы сустрэнемся зноў. Мы працягнем знаёміць вас з новымі таленавітымі калектывамі і будзем спяваць разам нашы народныя песні. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага, да пабачэння!